Паводле артыкулу Церцель адыгрывае ключавую ролю ў кулуарных перамовах паміж Масквою, Кіевам і заходнімі краінамі. Ён рэгулярна кантактуе з калегамі з МІ-6 і амерыканскіх спецслужбаў. Аўтары параўноўваюць яго з нябожчыкам Уладзімірам Макеем, былым міністрам замежных справаў Беларусі. Французскія журналісты таксама нагадваюць, што напярэдадні ўварвання Расіі ва ўкраіну ў 2022 годзе Менск скіроўваў таемныя дэлегацыі на захад, а французская выведка тады праводзіла аперацыю пад кодавую назваю «Алісія», каб стрымаць Лукашэнку ад беспасярэдняга ўдзелу беларускіх войскаў у вайне ва ўкраіне. Палітычны аналітык Вадзім Мажэйка ўжо з намі на відэасувязі. Добрый вечар, Вадзім, дзякуй вялікі, што далучыўся да нашага эфіру. Прывітанне, Віталя, Лесь, прывітанне. Прывітанне, Вадзім. Уласна, пытанне наше палягае на тым, чаму менавіта Іван Церцель прадстаўляе інтарэсы рэжыму на гэтых перамовах, сустракаецца з амерыканцамі і брытанцамі. Наколькі Александр Лукашенко давярае гэтаму чалавеку, каб весці такія сустрэчы? Наколькі асабіста Лукашенко давярае Церцелю, мы можам меркаваць толькі па тым факце, што ён прызначаны между Лукашенком и кіраўніком КДБ, что трохи давяряе. Але сам факт таких контактаў мяне не здзіўляе і не бянтэжыць. Традыцыя таго, што кіраўнікі спецслужбаў адзін з адным камунікуюць досыць доўгая, і мне здаецца абсолютно нармальная. Лепш прысутнасць такіх контактаў, чым іх адсутнасць, чым калі ўвогуле няма каналаў камунікацыі. І, безумоўна, гэта не значыць і не некае там палітычнае прызнанне, не тым больш не значыць нейкі асабісты давер, бо кіраўнікі спецслужбаў, мяркую, не тыя людзі ў любой краіне, якія ўвогуле сільныя камусьці асабліва давяраць, больш кіраўнікам іншых спецслужбаў. Таму контакты добра, што ёсць каналы для размоваў, бо так, гэта магчымасць, прынамсі ведаць, што менавіта Менск хацеў бы паведаміць Захаду, адносна такого верыць гэтаму ці не. Гэта таксама магчымасць прасткі данесці нешта да Менска па таксама вельмі сур'ёзных каналах. Таму так мяне такая контакты не дзівяць, і хутчэй сумна была б іх адсутнасць, бо фактычна чым больш такой адсутнасці, тым больш чыста тады контактаў беларускага КДБ з расійскім ФСБ, класіка. Не надта добра, каб гэта быў адзіны такого кшталту канал камунікацыі. Але параўнанне з Макеем, Вадзім, адкуль у іх такія далёка ідучыя высновы? Ці это яны жадаемае заіснае выдаюць? Сказаў, гэта параўнанне можа быць увогуле параўнанне тых прозвішчаў перамоўшчыкаў Лукашэнкі, якіх асабліва ведаюць на Захадзе, а каго ім яшчэ узгадаць. Таму ў гэтым сэнсе Макей — такое імя нарицательнае шмат у чым. Але, канешне, ясна, што калібры розныя. Макей дыпламат, і прычым дыпламат, які адзін не з маціцкіх беларускіх чыноўнікаў, які ўсё ж такі вучыўся ў Венскай дыпламатычнай акадэміі, то з неблагой кваліфікацыяй спадар быў. Церцель, мякка кажучы, зусім наадварот, і дыпламат, сілавік, службіст. Макей ўсё ж такі вольна размаўляў добра на замежных мовах. Дарэчы, не ведаю, як з Церцелем, але, конечно, такія тэхнічныя моманты. Але тым не менш, так простых паралеляў як не праводзіў, тым больш, што спадар Церцель, як і належыць кіраўніку спецслужбы, не асабліва публічны чалавек, і, конечно, рабіць тут нейкія пра яго асабістыя высновы, гэта была б такая маніпуляцыя і тое, чым я б не хацеў займацца. Тым не менш, перамовы ідуць. Вядома, што пра гэта сам Александр Лукашенко у тым ліку казаў, і ён зноўку працягвае ўзгадваць гэтую тэлефонную размову з Дональдом Трампам. Да прыкладу, сёння апублікавалі фрагменты інтэрв'ю, якое Лукашенко даваў медыакарпарацыі Кітаю, дзе ён прызнаўся, што больш за паўгадзіны спрабаваў абмеркаваць з прэзідэнтам ЗША некаторыя праблемы, але той, напэўна, не быў настроены на такую размову, і пажадаў Лукашэнку поспехаў, бо, маўляў, Беларусь знаходзіцца ў такім асаблівым месцы. Як можна разглядаць у тым кантэксце, як Лукашенко падае дэталі гэтай размовы з Дональдом Трампам? Ведаеш, Віталій, калі б нам з табой Дональд Трамп патэлефанаваў, мы, пэўна, таксама доўга пра гэта ўзгадвалі і распавядалі. Таму не дзіва, што ўзгадвае і Лукашенко. Для яго гэта першы і адзіны ўвогуле тэлефонны званок ад прэзідэнта США за весь доўгі палітычны лёс Лукашэнкі.
Таму так, пэўна найвялікшае дыпламатычнае дасягненне ў гэтым сэнсе на амерыканскім трэку. Таму так будзе яшчэ доўга ўзгадваць, гэта факт. І, безумоўна, у Лукашэнкі тут відавочна значна больш цікавасць да такой размовы, чым у Трампа. І для Лукашэнкі гэта нейкі там факт яго палітычнай біяграфіі, а для Трампа гэта ўсё ж такі вельмі сітуатыўная рэч, зробленая перад сустрэчай з Пуціным. Для мяне асабіста гэта тэлефонная размова вельмі ўпісваецца у трэк рознага такога, сказаў, дыпламатычнага тролінга, які Трамп рабіў Пуціну. Першае, як яны сустрэліся на той зямлі, якая калісьці належала Расіі, а цяпер належыць ЗША. По-другое, як сустрэў яго Трамп, конечно, так чэсна, на чырвоным дыванку, і нават з вайсковым летнім парадам. Тут гэты парад быў у тым, што над галавой Пуціна прылецеў амерыканскі самы скрытны бомбардзіроўшчык, які толькі што бомбардзіраваў іранскія ядерныя аб'екты. І калі Трамп загадае, то гэтак жа будзе і Маскву бомбардзіраваць. А па-трэцяе, Трамп прыгожа тэлефанаваў Лукашэнку. Лукашенко цяпер і далей будзе рассыпацца кампліментах Трампу. Трамп просто яскрава прадэманстраваў Пуціну, што, слухай, у табе тут ёсць, канешне, адзіны найбліжэйшы саюзнік, але я адным тэлефонным званком магу этого саюзніка прыцягнуць на свой бок і будзе лаяльны мне, а не табе. Таму, мне здаецца, тут для Трампа вельмі яскравая, вельмі ў трампаўскім стылі па-свойму прыгожая камбінацыя, але, канешне, тут для нас усіх это значыць больш, чым для Трампа. І тому, да, Лукашенко, можа, хацеў бы тут паўгадзіны Трампу чымсьці пераконваць, а Трамп, канешне, не надта зацікаўлены ў такіх тут супер доўгіх з Лукашенкам размовах. Вяртаючыся да спадара Церціля, Вадзім, ну, мы памятаем, бо тут размаўляем, а яшчэ ні разу не прыгадалі ягоную кар'ерную лесвіцу, так, і шлях, ён выхадзец, наколькі я памятаю, так, з памежных войскаў, блізка знаёмы з Віктарам Лукашенка, пасля у КДК, так, 2020 годзе, і менавіта ён і ягоная структура КДК узялі на сябе адказнасць за арышт Віктара Бабарыка. Мы гэта таксама памятаем. І менавіта пасля таго выпадку ўжо Лукашенко імаверна пачаў давяраць спадару Церцілю і высунуў яго на пасаду кіраўніка КДБ. Ну і Трамп, так, это все забаўна, што ён пазваніў Лукашенку, але пазваніў, назваў яго прэзідэнтам, легітымізаваў фактычна, такім чынам, што тут ужо з песні не выкінеш словаў. Ну і Церціль таксама праз гэтыя кантакты таксама, імаверна, легімітызаваўся і, магчыма, нават атрымаў нейкі імунітэт. Правильно, раз ён ужо і з МІ-6. Пры гэтым ён знаходзіцца пад амерыканскімі санкцыямі і пад еўрапейскімі санкцыямі 27 краінаў Еўрапейскага звязу. Вось, і ў такім раскладзе... Вайскоўцаў, да. Службіцтва там, маркую, нема асабліва адносна адзін аднаго нейкіх тут асаблівых чаканняў. Так, все разумеюць, што, ну так, ворагі... Можна і ворагам сустрэцца за адным сталом, паціснуць рукі і паразмаўляць, выдатна ведаючы, што так, людзі з'яўляюцца ворагамі адзін аднаго. Зрэшты, усе тут афіцеры. Таму так, мяне это таксама не здзіўляе. І так, у Церцілю біяграфія надзейная сілавіка. Ну, зрэшты, і не дзіва, іншы чалавек сёння не мог кіраваць КДБ. І таму так, канешне, як у Лукашэнкі ёсць пэўны ступень легітымнасці, у тым сэнсе, што так яго падкранаваў Трамп, назваў прэзідэнтам. Зрэшты, ясна, што і да гэтага там амерыканскія чыноўнікі называлі яго, пэўна, калі сустракаліся ў твар не крывавым дыктатарам, а прэзідэнтам. Там такая трампаўская ветлівасць. Зрэшты, і Пуціна прэзідэнтам называе, што ж тут. Як бы гэта асабіста нам, для нашых інтарэсаў беларускіх, можа, не было не надта прыемна. Тое самае і з Церцілем, канешне, калі трэба па працоўных сустрэчах для спецслужбіцкіх справаў заходніх, калі трэба з ім сустрэцца, паразмаўляць, пэўна, ветліва паціснуць руку, звярнуцца містер, ну так, звернуць. Пры гэтым я, дарэчы, не думаю, што гэта аўтаматычна дае нейкі імунітэт. Ясна, што з табой могуць сустракацца прямо зараз, калі трэба, і не будуць пры сустрэчы спрабаваць, я не ведаю, нейкім сілавым прыёмам табе ўзяць за душыць, што? Ну, так што не робяць сур'ёзныя людзі. Але ясна, што ні ў кога адносна нікога ілюзій няма, не тыя людзі. Вадзім, хацелася б яшчэ вярнуцца да адной тэмы, да навінаў, якія прыходзяць з Турцыі. Сёння выданне Deutsche Welle паведаміла пра тое, што згодна з крыніцаў з турэцкай стамбульскай паліцыі, калі я не памыляюся, стала вядома, што Анатоль Котаў, палітык, які знік больш за тыдзень таму у
Турцыі выехаў на прыватным судне у бок Расіі у Сочы. Як думаеш, якая версія ўвогуле таго, што здарылася, што адбылося са спадаром Котавым, улічваючы, што ён плыў у бок Сочы на гэтым прыватным судне з людзьмі, якія яго суправаджалі? Ну, глядзіце, сапраўды сітуацыя яшчэ патрабуе высвятлення шмат такіх дэталяў. Ужо зробленая велізарная журналісцкая праца, усіх, хто пра гэта працуе, дзякуе Радыё Свабодзе і Дойче Веле, Шыніве і, конечно, Белсату. І дэталі яшчэ будуць высвятляцца, але з таго, што зараз адбываецца, я, прынамсі, маю сваё ўяўленне і тры тэзы. Па-першае, я мяркую, што Турцыя тут ні пры чым, няма ніякай там удзела спецслужбаў у гэтай гісторыі, бо занадта шмат турэцкая паліцыя каментуе гэтую справу. Там былі каментары ад цэнтральнай установы ў Стамбуле, турэцкай агенцыі, зараз трабзонскіх паліцейскіх Дойче Веле. Працей, калі б быў нейкі з боку Турцыі сакрэт, можна было б цалкам законна нічога туркам не каментаваць. По-другое, я не думаю, што Котаў добраахвотна хацеў вярнуцца ў Беларусі, ў Расію, справа Расію, бо інакш можна было б проста са Стамбула вылецець у Менск ці ў Маскву, гэта не праблема, такія рэйсы ёсць. І па-трэцяе, мне здаецца найбольш верагодна, што Котаў, на жаль, даверыўся нейкім досыць мутным людзям. Як вынікае з добрага матэрыяла НН падрабязнага на Шыніве, там ясна выкладзена, што досыць шмат мутных людзей было ў атачэнні Котава, шмат з кім ён камунікаваў, там ад беларускіх сумнеўных людзей на кшталт Калы Карыч і сканчаючы літні Неўзіным, таксама скандальна вядомым расійскім ці былым расійскім алігархам. І так вось, даверыўшыся мутным людзям, выглядае, што ён сапраўды вылецеў з Стамбула ў Трабзон, а ў Трабзоне сеў на прыватную яхту. Зрэшты, не абавязкова, што яму казалі, што ён пойдзе ў Сочы, бо з Трабзона, з Турцыі можна прыплыць за межы Турцыі і ў Сочы, ў Расію, і ў Грузію, і ў Румынію, Констанцу. Ёсць варыянты куды плыць. Зрэшты, можна проста выйсці ў адкрытае море для нейкіх вельмі сур'ёзных, прыватных, сакрэтных перамоваў ці сакрэтных сустрэчаў, на якія можна было б Котава прывабіць. Ну, а далей, на жаль, калі ты так даверлівася на такую яхту, ты можаш апынуцца і ў Сочы, ты проста за бартом, потым скажуць, ну, ведаеце, выпаў чалавек, спрабавалі ўратаваць, не атрымалася, патануў. І нішто ўжо ніколі не дакажаш. Таму заклікаю ўсіх з аднаго боку быць абярэжлівымі і двойчы думаць, калі вось так вось ад нейкімі сумнеўнымі людзьмі, з імі кудысьці ляціш, ці тым больш на судне плывеш у мора, а па-другое, не адразу не дэманізаваць тут тую ж Турцыю. Маё асабістае прыватнае меркаванне, што ўсё яшчэ палёты праз Стамбул не з'яўляюцца настолькі небяспечнымі, як некаторыя людзі мяркуюць. Так, безумоўна, заставацца там у паветранай прасторы ЕС бяспечней, пытанняў няма, але тым не менш я тут не бачу пакуль ніякага абсалютна турэцкага следа, а толькі мяркую, што ўсім нам трэба быць абачлівымі, думаючы, з кім мы сустракаемся і каму давяраем, бо, на жаль, часы складаныя.